8 верасня дзень беларускай вайсковай славы. У гэты ж дзень у 1514 годзе пад Воршай адбылася адна з найвялікшых бітваў у гісторыі нашага народу. Аб'яднаныя войскі Вялікае княства літоўскага і польскага каралеўства пад кіраўніцтвам гетмана князя Канстанціна Астроскага атрымалі слаўную перамогу над маскоўцамі. Ну а напярэдадні дзень беларускай вайсковай славы адзначылі ў Беластоку ля скверу вольнай Беларусі. Удзельнікі згадвалі бітву пад Воршай і падкрэслілі яе значэнне для сённяшніх падзеяў. Выходзім, таму што гэта вельмі важна сёння ў сітуацыі, калі ідзе вайна ва ўкраіне. Тысячы беларускіх добраахвотнікаў ваююць з маскоўскім войскам, якое з 2022 года вядзе вайну ва ўкраіне. Сёння мы адзначаем адну з чарговых нашых перамогаў над маскавітамі. На жаль, гэта не апошняя перамога, а я спадзяюся, што апошняя канчатковая наша перамога яшчэ наперадзе. І мы ушаноўваем гонар нашай зброі, гонар нашай славы беларускай, літвінскай, славы Рэчы Паспалітай. Таму мы тут. Сёння вельмі важны дзень для Беларусі, для беларускай гісторыі. Сёння дзень Аршанскай бітвы. Хацелось бы першае, што сказаць, слава Воршы ўжо не горшая, слаўся князь Астрожскі. І менавіта ў гэты дзень мы разам з нашымі сябрамі, літоўцамі, палякамі, украінцамі святкуем гэты дзень як перамогу над нашым агульным ворагам. А до нашага эфіру долучаецца Александр Клашко, ветэран каліновец, кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. Спадар Александр, добры вечар. Добры вечар. Добрый вечер, вітаю вас. Па-першае, канешне ж, віншуем з днём беларускай вайсковай славы. І ці шмат віншаванняў ўжо сёння атрымалі? Дзякуй вялікі, наўзаем. Гэта наша агульнае свята, якое трэба памятаць. Ну, не шмат, скажу шчыра. Вось, але лічу гэта вельмі важным днём. Мала даносім да грамадскасці, што 8 верасня гэта дзень Зараз беларускай вайсковай славы. выправім, я думаю, гэты момант. Спадар Александр, а калі казаць пра добраахвотнікаў, пра людзей, якія змагаюцца цяпер, а не 500 гадоў таму, што для іх азначае дзень 8 верасня? 8 верасня гэта дзень, які пабеда, барацьба з ворагам, якую мы працягваем сёння. То бок тады наш вораг была Масква, сёння наш вораг той самы. І пакуль гэты вораг нас вынішчае на сённяшні дзень, і мы спрабуем абараніцца ад гэтага, аднавіць сваю незалежнасць, якая яна была. Вось, стаць гаспадарамі на сваёй зямлі, такімі, як былі нашы продкі. Вось, і сёння гэты вораг, ён адбірае гэту магчымасць у нас. Сёння на беларускай зямлі не беларусы гаспадары, а для мяне гэта акупанты і калабаранты. Тая ўлада, якая захапіла беларускую зямлю сёння. Цяжка з вамі не згадзіцца, калі ў Беларусі пераследуюцца праявы беларускасці, нацыянальныя сімвалы, беларуская мова звяртае таксама на сябе увагу. Наконт дня беларускай вайсковай славы сваё меркаванне Белсату таксама выказаў удзельнік клубу гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» 1863. Гэта такі адмысловы клуб, які адраджае традыцыі паўстання Кастуся Каліноўскага. Вось спадар Алексей Трубкін падзяліўся з намі сваім меркаваннем. Давайце паслухаем і вернемся да нашай размовы. Тады гэта была такая адна з найбольш, напэўна, яскравых нашых супольных перамогаў. І вось так склалася гістарычна. Можа быць, ёсць іншае меркаванне, што, можа быць, беларусам варта абраць дзень войска які-небудзь іншы, напрыклад, дзень, калі з'явілася менавіта беларуская армія як такая ў 91-м годзе. Іншыя кажуць, што, можа быць, варта адзначаць дзень стварэння беларускай вайсковай камісіі, альбо, то бок, скажем, гэта яшчэ дагэтуль да канца не, можа быць, не
беларусы, можа быць, паміж сабой яшчэ не дамовіліся, але так гістарычна склалася, што вось ёсць гэты дзень, ёсць вось гэты дзень перамогі падворшай, які здаўна адзначаецца менавіта як дзень перамогі, дзень беларускай, украінскай, літоўскай супольнай перамогі, тым ліку і польскай. Польшчы гэта таксама лічыцца адна з такіх як бы найбольш адметных бітваў, дзе ўдзельнічалі палякі. Ну, карацей, як бы, ну, вось, прынамсі, цяпер мне здаецца, што гэта такі дзень, які аб'ядноўвае, ну, насамрэч, вось усіх, і беларусаў, палякаў, літоўцаў, украінцаў. Так што, ну, мне падаецца, што ён як вось найбольш пасуе і, ну, варты таго, каб памятаць, ушаноўваць і прамаваць. Гісторыя, але беларусы, як паказвае таксама ваш прыклад, спадар Александр, ваююць за сваю свабоду і сёння. А якія ёсць патрэбы у сучасных беларускіх герояў, у сучасных беларускіх ваяроў? Чаго вы таксама чакаеце ад беларускай грамадскасці? Ведаеце, сённяшняе свята гэта такая лакмусовая папера свой-чужы. То бок беларус, які святкуе 23 лютага сёння, гэта, ну, беларус, які больш сімпатызуе Расіі. Беларус, які разумее значэнне свята 8 верасня і святкуе яго як дзень вайсковай славы, гэта, ну, беларус, які разумее, што такое Беларусь і гатовы змагацца за свабоду. Якія патрэбы? Той шлях, які я прайшоў, той шлях маіх пабрацімаў, які я бачу, я скажу так, што я прыходжу да высновы, што шанаваць герояў звычайна прасцей ужо пасля перамогі, пасля таго, як яны там ужо 100 гадоў, там сотні гадоў, як ужо загінуўшыя, мёртвых шанаваць прасцей. Я прыйшоў да такой высновы, і сёння, на жаль, у нас, беларусаў, мы пазбаўлены сваёй дзяржавы, вось, але я бачу, нават літоўскія добраахвотнікі ў Літве, ёсць свая дзяржава, але нават яны застаюцца па-за ўвагай, калі вяртаюцца з вайны. Ну, што тут казаць пра нас, пра беларускіх добраахвотнікаў. Патрабуецца, я разумею, што дзейным добраахвотнікам гэта асобная тэматыка, і многія на сённяшні дзень баяцца падтрымліваць дзейных добраахвотнікаў, лічачы гэта вайсковай тэмай. Ну, гэта правільна, канешне, асцерагаючыся вайсковую тэму, але ў той жа час я стыкаюся з тым, што многія беларусы, еўрапейцы, яны асцерагаюцца і падтрымліваць ветэранаў, падтрымліваць сем'і загінуўшых ветэранаў, вось, лічачы таксама гэта вайсковай тэматыкай. Дапамога патрэбна, ну, я лічу, патрэбна ў першую чаргу разумець нас, добраахвотнікаў, нашу матывацыю і разумець, што, ну, нашы сем'і, пакуль мы там змагаемся, сем'і загінуўшых, яны патрабуюць падтрымкі ў першую чаргу беларусаў. Вось. І падтрымка разнастайная і псіхалагічная, і дзесьці вось я лічу вельмі важна удзяліць увагу дзеткам добраахвотнікаў, каб яны разумелі, што беларусы аддаюць пашану учынкам іхніх бацькоў, вось, і каб наша пакаленне падрастала на таком прыкладзе, а не на прыкладзе таго, што ваявалі малайцы, а зараз самі. Спадар Александр, я б хацела яшчэ аднесціся да вашых словаў свой-чужы. І сапраўды, з аднаго боку мы маем тысячы добраахвотнікаў, якія ваююць на баку Украіны, але з іншага боку мы таксама ведаем, што беларусы ідуць ваяваць і супраць украінцаў. На днях праект «Хачу жыць» украінскі выклаў спіс, там амаль 6 сотен імёнаў, і сёння стала вядома, што кіберпартызаны апрацавалі гэты спіс тых, хто падпісаў кантракт з расійскай арміяй. Там у пералічаным спісе каля 57% асобы, якія мелі судзімасці ці знаходзіліся ў крымінальным вышуку. Тым не менш, гэта беларусы, гэта як у такой сітуацыі з разуменнем таго, што беларусы ваююць па абодва бакі жыць, як гэта ўспрымаць? Ведаеце, я ўжо да гэтага прызвычаюся трошкі там. Як гэта ўспрымаць? Ну, такое жыццё, яно непростае, яно складанае, і
сёння гэтыя беларусы, хто ваюе на баку Украіны, на баку Расіі, гэтых беларусаў рэжым Лукашэнкі не чапае, то бок яны вольна ходзяць па беларускай зямлі, а і ў той жа момант беларусы, якія ваююць на баку Украіны, яны ўспрымаюцца рэжымам прамаскоўскім рэжымам Лукашэнкі як ворагі, і сваякі там, хто трапляе ў палон, як Васіль Верамейчык, яны пераследуюцца рэжымам Лукашэнкі. То бок, з аднаго боку перся тых, хто за Украіну, і поўнасцю ігнаравання дзеянняў тых, хто забівае украінцаў на баку Расіі. Вось. Мае адносіны, калі гэтыя людзі будуць са зброяй у руках бараніць Маскву на маёй зямлі, на беларускай, на украінскай зямлі, на чужой для Расіі зямлі, калі гэтыя беларусы са зброяй у руках будуць бараніць злачынны рэжым Лукашэнкі, то гэта ворагі, з якімі я буду змагацца не на жыццё, а на смерць. А калі яны складуць зброю, то я ўжо буду па-іншаму да іх адносіцца і ўжо па-іншаму іхнія кейсы разглядаць. Залежыць ад абставін і ад таго, які бок, якую пазіцыю яны зоймуць у той час, калі будзе вырашацца канчатковы лёс Беларусі. Сёння 8 верасня ўсё ж такі таксама свята ў нашым нацыянальным календары. Вось у 92-м годзе афіцэры беларускія ўпершыню прымалі вось такую урачыстую прысягу на вернасць Беларусі. Сярод іх быў, напрыклад, Мікола Статкевіч, палітвязень, які ўжо шмат гадоў пераследуецца рэжымам. Што б вы вось у гэты святочны, так ці інакш дзень хацелі б таксама пазычыць беларусам, якія вашыя пажаданні таксама для нашых гледачоў? Ведаеце, я, мабыць, скажу словамі Астрожскага, будьце варты сваіх продкаў, сваіх бацькоў, сваіх продкаў, якія змагаліся за волю, за незалежнасць. Дзякуй вялікі за гэтыя словы. Беларусь будзе вольнай. Мы таксама спадзяемся на гэта і да гэтага ідзем, спадзяемся як народ. Спадар Александр Клачко, ветэран, каліновец, быў з намі на сувязі, а цяпер кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. Размаўлялі мы пра нашае свята, дзень беларускай вайсковай славы 8 верасня.